сёння каманд. Склад барысаўскага Батэ і Дняпра. У сённяшняй сустрэчы правядзе капітан дняпроўцаў Александр Павлов. Барсукоў укінуў мяч у бок Лявіцкага і апынуўся мяч у Павлова, перадача на Цярэшчанку і будзе знізу прабіваць блакаваны гэты удар. Пабачце, Павлов, Цярэшчанка і перадача ў цэнтр поля, там вышэйшы за Лявіцкага Міловіч. Трэба прабіць, удар па браме, вышэй ляціць. Якая будзе у першай лізе выступаць. Міловіч. Гагарэчына выратоўвае Руслана Капанцова, яшчэ адзін стрэл. І мяч у пальчатках. Бачна, хто гэта? Напэўна, Ігор Стасевіч пас. Прайшоў. Станіслав Драгун рабіў гэты чарговую сустрэчу ў стартавым складзе каманды Владзіміра Жураўля згуляў. У гэтым тура супраць Нафтана на выездзе. Мацнейшыя былі брэсцкія футбалісты. У нас яшчэ адзін момант цудоўны. Распачне сваім ударам. Ідзе Дзяніс наперад, падтрымлівае атаку там у цэнтры. Александр Павлов, Лявіцкі можна прабіць удар і на месцы Дзяніс Шарбіцкі. Малайчына Дзяніс у гэтым моменце. Далёкі закід. І з мячом сустракаецца Гардзейчук. Перадача на Багу, той б'е і не трапляе ў браму. У тым моменце атрымалі барысаўчане перамогу ў той сустрэчы. Паглядзім, як будзе сёння. Алексей Рэз з мячом. І спроба прабіць удар. І забівае Рэз. Вось так, адважыўся на такі стрэл з далёкай дыстанцыі і не прагадаў Рэз. У другой запад Барсукоў. Не, гэта Башлай. Барсукоў выходзіць з брамы Шарбіцкі, але там па-за гульнёй. Максим Володько супраць яго Барсукоў. Все ж таки Володько здолеў зрабіць эту перадачу. Гардзейчук, удар і 0-2. Як там просто далі прайсці кому? Володько. Ну, конечно, з пункту погляду того, як развівалася гульня ў другім тайме, конечно, гол Рэса не вытекал, да? Тем часом под моей разваги Лявіцкі не забивает. Становится поза гульней запаливает. Иди наперед. Гардзейчук, Бага и малайчына Руслан Капанцов. Апярэдзіў сваіх валоданняў, а трэба, конечно, ісці да чужых. Не прайшла гэтая перадача, захоўваў мяч для Рыбакова Лявіцкі, але Максим прайшоў удар. Робіць это Барсукоў. 16 разоў ён выходзіў у стартавым складзе і 9 разоў выходзіў на замену. Атака Батэ, Алексей прэтэндаваць на званне аднаго з лепшых у туры. Спутаў усе карты магілёўцам. Яшчэ одна атака Батэ, удар